Прывітанне, сябры! Гэта добры канал, праект «Гісторыя без межаў» і я, Лявон Казакоў. І мы працягваем знаёміцца з самымі цікавымі і незвычайнымі гістарычнымі месцамі беларускай сталіцы. Зараз мы знаходзімся непадалёку ад праспекта Жукава, і за маёю спіною вы можете бачыць вельмі арыгінальны ўзор беларускай архітэктуры пачатку 20-го стагоддзя. Мяркую, калі вы хоць раз праязджалі па праспекце Жукава, ваш позірк міжволі чапляўся за змрачнаватага выгляду вежу з цёмнай цэглы, якая выразна выбіваецца з шэрагу іншых будынкаў гэтага раёна. Асабіста ў мяне яна заўжды выклікала, ды ў прынцыпе і выклікае трывалыя асацыяцыі з легендарным цыклам Стівена Кінга «Цёмная вежа». Хаця, па праўдзе, нейкай містыкі ды эзатэрыкі ў яе паходжанне зусім няма. Хутчэй наадварот, з самага пачатку яе прызначэнне было больш чым утылітарнае. І сёння мы паразмаўляем пра тое, калі, чаму і навошта была пабудаваная гэтая вежа, які след яна пакінула ў гісторыі Мінска, а таксама, дзе ж знаходзіцца яе абсалютны двайнік. Заставайцеся разам з намі. Гэтая вежа была пабудаваная ў 1910 годзе ў вельмі модным на той час неагатычным стылі. І яна з'яўляецца адным з самых старажытных будынкаў Мінска, якія дайшлі да нашых часоў. Ну а яе з'яўленне было звязанае з будаўніцтвам гарадскога водаправода, якое ўвогуле пачалося яшчэ ў 70-е гады 19-го стагоддзя. Самая першая водонапорная вежа ў Мінску была пабудаваная ў 1870 годзе і знаходзілася яна ў самым цэнтры горада, непадалёку ад Свісначы, на рагу Александраўскага сквера, які ў нашыя дні таксама вядомы пад назвай Панікоўка. Усё гэта ад таго, што ў цэнтры гэтага сквера знаходзіцца фонтан «Хлопчык з лебедзем», які калісьці ў некага выклікаў трывалыя асацыяцыі з героем твораў Ільфа і Петрова Міхаілам Самуэлевічам Панікоўскім, чалавекам вельмі схільным да пераразмеркавання матэрыяльных рэсурсаў, асабліва ў выглядзе гордай птушкі гуся. Дарэчы, сам фонтан «Хлопчык з лебедзем» быў афіцыйна адкрыты ў 1874 годзе якраз-такі ў гонар запуску мінскага водаправода. Сетка водаправода паступова пашыралася, і неўзабаве давялося будаваць яшчэ адну воданапорную вежу. Яна знаходзілася ў раёне тагачаснага Віленскага вакзала, цяпер гэта тэрыторыя аўтавакзала цэнтральны. Аднак, на жаль, ні першая, ні другая вежы не здолелі прайсці выпрабаванне часам і існаваць да нашых часоў. Ну а вось гэтай трэцяй вежы, каля якой я ўласна і стаю, пашанцавала нашмат болей. Яна ўжо больш за стагоддзе ўпрыгожвае сабою гарадскі пейзаж. Дарэчы, яе афіцыйны адрас вуліца Аўтадораўская, 3. Хаця ўсё роўна мне больш прывычна яе прывязваць да больш буйной суседняй магістралі праспекта Жукава. Будаўніцтва гэтай вежы было звязанае ў першую чаргу з патрэбамі чыгункі. 110 гадоў таму тут знаходзіўся прыпынак Мінск-таварны, паравознае дэпо, а таксама чыгуначная бальніца, будынкі якой, дарэчы, захаваліся да нашага часу. Вось на забеспячэнне вадою гэтых трох стратэгічных аб'ектаў і была патрэбная гэтая самая вежа. Хаця, канешне, даставалася вады і навакольным жыхарам, за што тыя не былі ў прэтэнзіі. Дарэчы, прыкладна ў гэтыя ж гады была пабудаваная і яшчэ адна воданапорная вежа па абсалютна ідэнтычным праекце, якой таксама пашанцавала захавацца да нашых часоў. Яна знаходзіцца ў Літве, непадалёку ад Каунаса, на невялікім чыгуначным прыпынку Кайшадорис. Нават назва гэтага прыпынка цесна звязаная з гісторыяй чыгункі. Паводле мясцовай легенды, калі пад Каунасам толькі пачалі будаваць самыя першыя чыгуначныя лініі, мясцовыя сяляне доўга не маглі ўцяміць, што ж такое вакол іх адбываецца. Таму яны падыходзілі да будаўнікоў і задавалі пытанне, якое па-літоўску гучала як «Кайчадаро». У перакладзе прыкладна азначае «А што такое вы тут робіце?».
Ну а што ж датычыцца нашай вежы, то яна пабудаваная больш, чым грунтоўна. Таўшыня яе сценаў даходзіць да 1 метра. Кладка дасканала роўная, прычым далёка не самая простая, а ў поўнай адпаведнасці з патрабаваннямі неаготыкі багатая на самыя розныя дэкаратыўныя элементы – кшталту аркаў, карнізаў і гэтак далей. Вада да гэтай вежы па спецыяльных трубах падводзілася ажно са Свіслачы, якая як бы цячэ не надта блізка адсюль. Нават была прадугледжаная адмысловая печка, дзякуючы якой вада не замярзала ў баках узімку. Падчас Вялікай Айчыннай вайны гэтая вежа давала прытулак партызанам і падпольшчыкам. Адна з бамбардзіровак Мінска пашкодзіла верхні ярус будынка, таму пасля вайны яго давялося адбудоўваць. Пра гэта сведчыць больш светлая цэгла ў верхняй частцы вежы. Але, нягледзячы ні на што, вежа па-ранейшаму захоўвала сваю функцыянальнасць і ажно да сярэдзіны 60-х гадоў 20-го стагоддзя верай і праўдай служыла людзям. Пасля, канешне, яе абсталяванне састарэла, былі пабудаваныя новыя аб'екты вадаправода, і гэтая вежа паступова перайшла ў стан бестэрміновага рэзерву. Нейкі час яна разбуралася пад уздзеяннем сілаў прыроды і крывых рук вандалаў. Сітуацыя змянілася апошнім часам. Паводле чутак, зараз вежа знаходзіцца ў прыватным уладанні. Дакладна невядома, што яе новыя ўласнікі хочуць з ёю зрабіць, але як мінімум вядуцца працы па кансервацыі аб'екта, так што ёсць падставы меркаваць, што гэтая вежа прастаіць яшчэ доўга і будзе шмат гадоў радаваць сваім выглядам жыхароў сталіцы. Вось такая атрымалася гісторыя, звязаная з самай старажытнай у горадзе Мінску ваданапорнай вежай. Ну а зараз надышоў час развітвацца. Сёння разам з вами быў Лявон Казакоў, праект «Гісторыя без межаў» і «Добры канал». Чакайце нашых новых выпускаў і новых падарожжаў па самых цікавых гістарычных мясцінах беларускай зямлі. Ну і, канешне ж, не забывайцеся ставіць лайкі, калі вам спадабалася гэтае відэа, і падпісвацца на наш канал. До наступнай сустрэчы!